Брэсцкая епархія сумесна з брэсцкім гарвыканкамам духоўны фестываль вырашылі прымеркаваць да тысячагоддзя абласнога цэнтра. На плошчы Леніна ўпершыню выступілі царкоўныя і свецкія харавыя калектывы. Фестываль – чарговы падарунак тысячагадоваму гораду і яго жыхарам. Наши горожане заслужили этого, и поэтому, с учетом того, что наш город Брест в течение тысячи лет был множество раз разрушен, и благодаря трудолюбию, жизнелюбию и вере наш город Брест был восстановлен, и сегодня он очень привлекательный, красивый, комфортный, уютный. И надеюсь, что нашим горожанам в этот воскресный день, а тем более погода позволила, обязательно все понравится и будет занимать свое значимое место и со временем станет традиционным. Выключна жывы гук і жывая манера выканання. Для харавых калектываў выступаць для шматлікай публікі асаблівае задавальненне і радасць. Цяперашні хор храма Божай Маці ўсіх, хто смуткуе радасць, прадаўжае традыцыі мінулага хора, які быў створаны яшчэ з будаўніцтвам храма ў 1997 годзе. Зараз у ім шмат моладзі, і гэта цудоўна, кажа рэгент Наталья Олесик. Для нас вообще большая честь участвовать в этом фестивале, поскольку церковные хоры не всегда имеют такую возможность выступать, да, показать свое искусство на такую большую публику, на такую аудиторию. Вообще, наверное, одна из самых главных задач церковного хора, да, это участие в литургии, но нести вот православие, да, и показывать, что это вера торжества, вера радости – это наша задача в том числе. Рэгент вялікага хора сабора Уваскрэсення Хрыстова і адначасова кіраўнік дзіцячага хора ваенна-патрыятычных класаў 35-й школы Брэста Лея Крац разам з калектывамі на фестывале прадставілі і царкоўныя, і светскія кампазіцыі. Фестиваль посвящен тысячелетию города Бреста. Мы надеемся, что он будет иметь свое продолжение, что это будет первый фестиваль и, возможно, если понравится жителям города, мы будем организовать подобные фестивали и в следующие годы. Спадзяванні ўдзельнікаў на тое, што фестываль стане традыцыйным, магчыма, не марныя. Фестываль сабраў вялікую колькасць аматараў духоўнай музыкі. Тацяна Ігнатавец, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».